И на вражьей земле мы врага сокрушим малой кровью, могучим ударом. Гэта з песні «Если завтра война» быў такі хіт у СССР у 30-е гады. А атрымалася наадварот, адыграблі самі і на сваёй зямлі. А замест малой крыві былі проста рэкі, мора крыві. Але як жа так выйшла? З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння мы пагаворым пра катастрофу лета 1941 года. Чаму немцы прайшлі Беларусь як нож скрозь масла, за тыдзень узялі Менск, а пад канец жніўня Магілёў. Як гэта было і ў чым прычына такой фантастычнай вайсковай паразы? Калі вы палічыце гэтае відэа цікавым, то мы вельмі чакаем на падабайку і падпіску на наш канал. Дзякуй. 21 чэрвеня 1941 года генерал Хайнц Гудер'ян, які сачыў за ўчасткам будучага наступлення сваіх сілаў, мог назіраць на плацу берасцейскай крэпасці чырвонаармейцаў, якія праходзілі страявую падрыхтоўку пад гукі аркестра. Ён цудоўна разумеў, што там, па той бок, ніхто не чакае ўдару. Гэта быў звычайны суботні вечар, шматлікія афіцэры правялі яго ў кіно. Мітусіўся хіба толькі генерал Паўлаў, камандуючы заходняй асаблівай вайсковай акругай. Да яго з мяжы прыходзілі падазроныя паведамленні. То тут, то там перабоі з электрычнасцю, вадой ці, напрыклад, сотні метраў разарванага кабелю, які меў забяспечваць сувязь. То бок, гэта была не выпадковасць, а справа рук дыверсантаў. Але наверсе Паўлаву казалі не паддавацца на правакацыі. А вось раніцай, на ўсялякі выпадак, мы тут збярэм штаб фронту і ўсё павырашаем, не парся. У тую ноч з 21 на 22, калі Паўлаў спрабаваў зразумець, што яму рабіць, нямецкія салдаты на беразе Бугу маглі са здзіўленнем назіраць вагоны апошняга таварняка, які з СССР вёз зерне ў Германію. Толькі ў 3:15 ночы па Берліне з узыходам сонца першыя нямецкія снарады разарваліся на савецкай тэрыторыі. І пачалося. Давайте зараз забяжым крыху назад і разбярэмся, як жа дыктатары, якія так бадзёра дзялілі Еўропу ў 39-м, накінуліся адзін на аднаго ў 41-м. Пад канец 40-го года, калі з падзелам Польшчы справа была ўжо вырашаная, Берлін прапанаваў Маскве дзяліць Іран і Ірак, ісці на поўдзень. Але Сталіна цікавілі Румынія, Балгарыя, Турцыя, Фінляндыя, усё блізенька было, усё сабе. І крацей яны тады не дамовіліся. У Берліне пачалі рыхтаваць план Барбаросса, а ў Маскве ўжо меўся на той момант распісаны план Граза. Так, гэта быў план вайны на захад супраць Германіі і яе саюзнікаў. І пачалася гульня на апярэджанне. Хто ўдарыць першы? З беластоцкага і львоўскага выступаў саветы збіраліся ламануцца на акупаваную немцамі Польшчу, генеральнае губернатарства, і ўсходнюю Прусію. І за 15 дзён хацелі справіцца. Гэта называлася «предупредительная вайна». План быў зацверджаны, а поўная баявая гатоўнасць савецкіх войскаў была прадугледжаная на вясну 42-го года. Дык вось, менавіта такое размяшчэнне савецкіх войскаў у агромністай колькасці каля самай мяжы іх і згубіла. А ўсё таму, што Масква не збіралася абараняцца, яна збіралася толькі нападаць. Галасы тых вайскоўцаў, якія сумняваліся ў такім размяшчэнні, нібы не пачутыя. Роўна як і галасы савецкіх выведнікаў, таго ж Рыхарда Зорге, якія крычалі, што Германія вось-вось нападзе. Божа, пра канцэнтрацыю нямецкай вайсковай сілы ля мяжы з СССР пісалі нават брытанскія газеты. Але ў Сталіна былі свае апетыты і свае планы аднавіць межы старой расійскай імперыі. Вельмі знаёма. Ну, а далей быў вось гэты ўвесь
першых дзён і тыдняў вайны з кучай трагічных і трагікамічных эпізодаў. Напрыклад, афіцэры 4-й арміі, якая стаяла на ўсход ад Берасця, калі іх пачалі абстрэльваць на досведку 22 чэрвеня, падумалі, што гэта элемент вучэння. Ну, іх жа сабралі тут на вучэнні, праўда? І пасля першых забітых яны пачалі сігналізаваць: «Ашыбка! Ашыбка!» І артылерысты, канешне, гэта заўважылі. Адно, што гэта былі нямецкія артылерысты. І агонь стаў яшчэ больш шчыльным і трапным. Нейкі афіцэр, якога вайна заспела падгорадня, і палічыў, што вораг знішчае іх суперзброяй, тепловым промнем огромністай магутнасці. Таму ўсё гарыць, самалёты пад брызентам, танкі, будынкі, людзі. А чалавек проста любіў фантастыку і прачытаў гіпербалоід інжынера Гарына. А вось пра сучасныя сродкі вайны, відаць, ён ведаў даволі слаба. І агромністай праблемай была банальна сувязь. Напрыклад, штаб 4-й арміі ў Кобрыне трымаў сувязь з гарнізонам Берасцейскай крэпасці па звычайнай тэлефоннай лініі. Немцы яе вырубілі ў першую ж ноч, і ўсё, цішыня. Ужо пазней маршал сувязі Перасыпкін напіша ў мемуарах, што ад яго патрабавалі сувязі без этих вот всяких штучек, каб толькі правады, бо нават афіцэры не разумелі радыёсувязі і не хацелі вучыцца. А што ў выніку? Хаос і дэзарганізацыя. Тыя салдаты, якія выжылі пасля першых удараў, увесь час траплялі ў акружэнне, у катлы. Афіцэры кідалі салдатаў, шукалі любы транспарт, каб зваліць. Салдаты кідалі зброю, а пасля блукалі па лясах ці здаваліся ў палон узводамі, ротамі, ледзьве не палкамі, а часам забіваючы сваіх жа камісараў. Лічба палонных была настолькі фантастычнай, што немцы літаральна не ведалі, што з імі рабіць. Тады акурат у палон пад Ліозна на Віцебшчыне трапіў і сын Сталіна, Якаў Джугашвілі. Яго фота салдацікі пасля ўбачылі на нямецкіх улётках, якія скідалі з самалётаў. І гэта, неяк не дадавала баявога духу. Савецкія гісторыкі пасля апраўдываліся, маўляў, праціўнік пераўзыходзіў савецкія войскі па асабоваму складу, па танках, па самалётах, па ўсім, карацей. Але хвіліначку, па колькасці жывой сілы на пачатку так, бо немцы правялі мабілізацыю, а ў СССР яна пачалася з моманту нападу. Але агульныя суадносіны сілаў былі зусім не на карысць Германіі. Наогул, СССР 30-х – гэта самая мілітарысцкая дзяржава ў свеце, дзе ў войска ўкладаліся шалёныя рэсурсы. 1 верасня 39-го ў Саюзе ўвялі усеагульны прызыў. Войска вырасла з амаль 2 мільёнаў чалавек да лічбы 5 мільёнаў 710 тысяч чалавек. А пасля пачалася мабілізацыя, і рэсурс жывой сілы аказаўся амаль неабмежаваным. На сярэдзіну 41-го году у немцаў не было ніводнага цяжкога танку, а было 439 сярэдніх і 3500 лёгкіх. А глядзім на СССР. У памежных акругах 636 цяжкіх КВ, 1225 сярэдніх Т-34 і больш за 10 тысяч лёгкіх. Савецкая авіяцыя колькасна пераўзыходзіла нямецкую ўдвая. Але што з гэтага? Проста савецкія танкі стаялі на ўзбочынах дарогаў, бо не было паліва, немцы любілі іх фоткаць, гэта была масавая з'ява. А толькі ў канцы чэрвеня 41-го ў раёне Дубна, Броды, Луцк саветы страцілі 2500 танкаў. Гэта куды больш, чым у знакамітай бітве пад Прохараўкай. То бок яно ўсё на вачах пераўтваралася ў металалом. А авіацыя? Ужо 22 чэрвеня Заходні фронт згубіў большасць самалётаў. Амаль 750 з іх немцы знішчылі ў першыя гадзіны на аэрадромах. Яны не паспелі нават падняцца ў паветра. Пад вечар таго ж дня генерал Іван Копец, камандуючы авіяцыяй Заходняга фронту, даведаўся пра ўсё гэта, а на раніцу наступнага дня застрэліўся ў сваім кабінеце. Цікава, што ў той самы вечар, калі генерал Копец застрэліўся, Сталін загадаў за 2 дні ўзяць Сувалкі. Гэта ўвогуле Польшча, калі што. То бок пайсці ў контрнаступ, прычым любым коштам. А гэта ўжо і рабіць не было каму, бо вышэйшы левел неяк прабівацца з акружэння і лясамі адступаць на ўсход. Карацей, у Маскве проста не аддуплялі, што тут на месцы адбываецца.
Вы можете запытацца, а як жа ўмацаванні? Берасцейская крэпасць. Слухайце, пра крэпасць ужо вельмі багата сказана, я не буду паўтарацца. Генеральна яна стала капканам для вялізнай колькасці вайскоўцаў і, на жаль, іх сем'яў і дзяцей. Большасць здалася, частка загінула. Сам фактар існавання крэпасці не паўплываў ні на што, бо немцы проста пайшлі далей, яе абмінуўшы. Былі яшчэ розныя уры ў крэпраёны, тая самая лінія Сталіна, якая ніяк сабе не паказала. Ёсць добры фрагмент з успамінаў начальніка штаба 4-й арміі палкоўніка Сандалава. Ён апісаў размову салдатаў каля дарогі. Я працтую на мове арыгіналу, даруйте. «Ничего, скоро конец нашим невзгодам. Вот станем в укрепленный район. Пусть тогда немцы потыкаются об него мордами». А где он, этот укрепленный район? Еще весной мы вывезли из ДОТа все пушки и пулеметы. Ненадолго воцарилась угнетающая тишина. Ну что же, вывезли, так вывезли. Значит, так надо было. Куды ни глянь, так надо было. Со здачай Мінску, відаць, таксама. 24 чэрвеня пачалася эвакуацыя, вываз дакументаў партыйных установаў, органаў дзяржбяспекі, унутраных справаў, грошай, каштоўнасцей, запасаў зерня, найбольш каштоўнага абсталявання. Окей, а людзі, ведаеце, яны калі ўбачылі цягнікі, канешне ж, адразу рванулі на вакзалы, але людзі ў нас не каштоўнасць, праўда, каштоўнасць толькі члены сем'яў партыйных босаў, таму бежанцам засталося ісці пад налётамі нямецкіх самалётаў пешкі па дарогах, а Менск ужо праз тыдзень пасля пачатку вайны быў заняты немцамі. Ну і яшчэ адзін важны момант, без якога карціна не будзе поўнай. Палкоўнік Крэпс, які выконваў абавязкі вайсковага аташэ ў Маскве, яшчэ ўвесну 41-го заўважыў: рускі афіцэрскі корпус выключна дрэнны, стварае жалоснае ўражанне, нашмат горш, чым было ў 1933 годзе. Чаму? Не толькі рэпрэсіі, якія выкасілі кучу афіцэраў, але і сама палітыка. Ніякай самастойнасці, крок управа, крок улева, расстрэлы. І гэта ж не метафора, яно так было і насамрэч. І ўсё гэта вылезла бокам падчас зімовай вайны ў Фінляндыі, але высноваў тады ніхто не зрабіў. Дарэчы, генерал Гальдер, характарызуючы чырвоную армію ў сваіх дзённіках, першым пунктам адзначыў: грубы гвалт з боку кіраўніцтва, нягледзячы на ахвяры. Вось гэты масавы пасыл людзей на кулямёты пачаўся яшчэ тады, у 41-м, калі немцы проста шалелі ад таго, што на іх ідуць у поўны рост людзі з вінтоўкамі без патронаў. Цікава, што некаторыя сучасныя расійскія гісторыкі ставяць гэта ў плюс. Маўляў, толькі нашы камандзіры умелі так пасылаць салдатаў на смерць. Таму мы і перамаглі, і можам паўтарыць. То бок, не праз геаграфію, прыроду, ленд-ліз, а проста таму, што умелі пасылаць людзей на ўбой. Напішыце, дарэчы, што вы думаеце пра гэта. Каментары ў нас адкрытыя. Урэшце, Заходні фронт фактычна перастаў існаваць. Так завяршылася бітва за Беларусь. Новы Заходні фронт быў сфармаваны па Дняпры, біўся за Смаленск і таксама прайграў. Камандаванне старога Заходняга фронту таксама перастала існаваць, чыста фізічна. Генералы Паўлаў, Клімоўскіх, Кабакоў, начальнік вайсковай сувязі Грыгор'еў, камандуючы артылерыяй Кліч. Усе яны былі расстраляныя ў восень 41-го. Іх сем'і разам з дзецьмі чакалі турмы і лагеры. А чаму? Бо галоўны крамлёўскі стратэг не можа быць вінаватым, а за яго памылкі заўжды плоціць хтосьці іншы. Ну, так бывае. І зараз бывае. Слухайце, гісторыя нічаму не вучыць. У мяне часам бывае такое адчуванне, што я чытаю адзін і той жа сюжэт некалькі разоў, толькі даты розныя. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй і будзьма разам з Украінай.